Ва ўсходняй Еўропе ствараецца дужа хібнае ўяўленне пра захад. Ведаеце, проста ўжо нармалізавалі гэты малюнак, што заходняя Еўропа гэта месца, якім нібыта ўжо кіруюць нейкія там арабы, дзе немагчыма выйсці на вуліцу, бо там небяспечна ці нешта такое. Я шмат падарожнічаю, ну і толькі што павярнуўся з горада Тулуза ва Францыі. І вы ведаеце, тое, што я там бачу ўвесь час, гэта не нейкія гета. Я бачу пік развіцця чалавецтва. І не ў сэнсе тэхналагічным, мабыць, а ў сэнсе стаўлення людзей адно да іншага. Што я бачыў у Тулузе? Я бачыў, як бяздомны чалавек прасіў нешта ў кліентаў рэстарана, якія сядзелі на тэрасе. І персанал гэтага рэстарана, ён вынес для гэтага бяздомнага чалавека стульчык, пасадзіў яго на іншым канцы вуліцы і выносіў для гэтага чалавека каву і нейкую ежу. Нармальныя, прыстойна апранутыя людзі. Пасля дарогі яны проста лягаюць на лаўцы, пакідаюць свой чамадан побач, павяртаюцца да свайго чамадана спіною і проста адпачываюць, спяць. І ніхто не чапае нічога з іхніх рэчаў. Яны нармальна адпачываюць. Тое, што я бачу ў заходняй Еўропе, гэта не нейкі падзел на нейкай нацыянальнай, расавай там падставе. Я бачу людзей, сярод якіх проста існуе гармонія. І я не бачыў адасаблення цемнаскурых людзей ці арабаў, якіх там, дарэчы, меншасць на вуліцы. Я не бачу іх адасаблення ад мясцовых французаў. Яны гэтак жа сама не разумеюць іншай мовы, акрамя французскай, як іншыя мясцовыя людзі. Яны паміж сабою, дарэчы, таксама размаўляюць на французскай мове. Вы бачыце там дужа шмат змешаных кампаніяў, рэдка там проста кампанія толькі з цемнаскурых людзей. Заўжды сярод іх амаль вы пабачыце француза нейкага, некалькі французаў. І гэта таксама абсалютна нармальная рэч. Ці ёсць там жанчыны ў паранджах? Безумоўна, трошкі ёсць, хоць не так шмат, як вам часам таксама паказваюць. Але гэтая жанчына ў паранджы будзе хадзіць у туфлях-лодачках. Дзяўчына ў паранджы будзе сябраваць з дзяўчынкай, якая ў цішотцы і кароткіх шортках. І гэта таксама абсалютна нармальныя кампаніі, якія там можна пабачыць. І зноў ж такі я падкрэсліваю, большасць людзей, якіх вы бачыце там на вуліцы, гэта тыя ж мясцовыя людзі. І не менш важлівая рэч, якую там можна пабачыць, асабліва ва Францыі, гэта тое, наколькі людзей цягне да прыгажосці. Гэта праяўляецца ў дызайне горада. Гэта праяўляецца ў тым, як яны паводзяцца з прасторай вакол сябе. І ў дызайне ўсяго там закладзена глыбокая турбота пра чалавека. Ну, вы ва Францыі, прынамсі ў Тулузе, можаце ў кожным музеі ўзяць стульчык, каб вам было зручней хадзіць па музеі мастацкім і паставіць гэты стульчык перад будзе-якой карцінай, на якой вы хочаце паглядзець. Таму я сапраўды заклікаю вас не слухаць тых, хто вам кажа, што заходняя Еўропа там усё, што там небяспечна, і пабачыць нешта сапраўднае, а менавіта тое, як сапраўды, мне здаецца, павінныя жыць людзі.